Аднойчы людзі забыліся, хто яны, перасталі любіць і паважаць свае традыцыі і верыць у духам сваёй зямлі. Пакрыўдзіліся духі і вырашылі правучыць людзей, спыніць час, каб Новы год і каляды ніколі больш не надышлі. А што з гэтага атрымалася, глядзіце самі. А ў чароўным у бары чароўным, тут каляда ў дух жывы, танцы, песні, словы. А ў чароўным у бары чароўным, чарадзейныя сябры, Жижа, Зюзя і Лёля. Не падабаецца мне вельмі, што людзі забыліся, хто мы, як быццам нас не існуе. Усё так, а што зрабіць мы можам? За тое, што каляды не шануюць і нас не ведаюць, я прапаную правучыць людзей. Мы зробім так, каб Новы год навогул не прыйшоў. Давайте разам зачаруем, замарозім все літары. Са слова надышоў. Ты малайчына, Жыжаль, так і зробім. Застынуць літары і рухацца не змогуць, і Новы год з калядамі не прыйдзе. Вось так мы сапраўды людзей правучым за тое, што не памятаюць нас. Спыняем час, і Новы год не прыйдзе, і людзі застануцца без каляд, пакуль не знойдуць у бары чароўным адна разумная і добрая дзяўчынка з прыгожым іменем Янінка і добры хлопчык Яська. 7 літараў са слова надышоў. Шаруем і спыняем Новы год. Літара Н небарака застыла. Літара А знерухоміла. Літара Д заледенела ў вадзе. Літара И застыла на ледяным вятры. Літара Ш нікуды далей не пайшла. Літара О больш ніколі не вернецца дамоў. І толькі літара апошняя, шароўная, літара У нескладовая, якой няма ў ніводнай іншай мове, перадолець сольна чары і вызваліць каляды з палону чарадзейнага. Літара У нескладовая. Мяне вы ведаеце з нашай роднай мовы. Я стукаюся в окны, дзверы, але гляджу, што многія не вераць у тое, што я мушу існаваць. Гляджу, што некаторыя забыліся пра тое, хто яны. І вось пайшла я сумная блукаць. Здаецца, нехта там ідзе. Я чую галасы дзіцячыя. Трэба мне схавацца.
Янинка, здається, ми заблудилися. Я вельми замерз і хочу додому. Не бойся, Яська, хутка будем дома. Хоць я ў гэтым зусім не ўпэўнена. Здаецца мне, мы моцна заблукалі. Апчки! Апчки! Хто тут? Я літера, унескладовая. Ці ведаеце, дзеці, вы мяне? Духи нашей светлой земли 6 литеров со слова «надышоў» зачаровали, заморозили. Не могут литеры не рухаться, не говорить. А я могу, и выратовать литеры готова. Але показываться на вочы духом не повинна. И мне потребна допомога дзяўчынкі и хлопчика со светлой душой, что верить в свою землю и цуд, как вызволить 6 литеров с полону. Ну и я допомогу. Стаміліся мы моцна и замерзли. И хочем додому. Ходимте разом, я покажу, як выбраться. Але вы обяцайте мне допомагчы вызволить с полону 6 литеров со слова «надышоў». Я стану 7-й. Мы обещаем. Ну что ж, час рушить у дорогу. Здається, ніхто там іде. Здається, ніхто страшний. Ой, я ховаюся. Хто ходить у бары чароўным без ведаму майго? Мы, Яська и Янинка, хочем вызволить с полону 6 литеров со слова «надышоў», каб Новый год выратовать и коляды. Я вам допомогу и літару отдам, коли откажете, кто я такі. Ці ведаете, дети, вы мое имя? Напевно, Дед Мороз. А вось и не! Я зараз вас заморожу, коли не откажете, кто я такі. Заморожу, зачарую, заморожу. Літера нескладовая, на допомогу. Хто гэта? Дети, это Зюзя, бог зимы и стюжи. Здається, я ведаю, хто ви, дядуля. У вас з ледяшу і со снегу кашуля. Я страшные вам, холод и лед, и снег вам на смак, быццам мед. Я вас по-сапраўднаму вельмі боюся, бо ведаю я, что вы Зюзя. Гляджу я, ты не безнадейная дзяўчынка. Вось табе літара, Янинка. Ну что ж, доброго вам подорожжа. Пачатак ёсць? Ідзем далей. Што нас наперадзе чакае? Янинка, я замерз. Гляди, Аенчик, пошли до яго. Ходил. Я
заўсёды добра, всё як заўсёды добра. Калі ласка, дазвольце нам крыху пагрэцца каля вашага вогнішча. А хто вы? І што робіце вы тут, у бары чароўным? Мы, яйская Янінка, хочам вызваліць з палону 6 літараў са слова надышоў, каб Новы год выратаваць і каляды. Першую літару аддаў нам Зюзя, бо зімы і сцюжы. Астатнія шукаем літары. Я вам дапамагу, але задам вам простае пытанне. Ці ведаеце, хто я, а? Літара унескладовая, дапамажы нам, хто же гэта? Дзеці, гэта Жыжаль, бог агню і кавальскай справы. Хоць крыху я і сумняюся, але адказ свой даць не пабаюся. Ты Жыжаль! Правильно. Трымайце літару, яна цяпер ваша. Я Жыжаль, бог зімовага агню, я дую моцна свой кавальскі горн. Вам, детки, вогнішча у лесе распалю і прасачу, каб вогнішча гарэла добра. Жыжаль, Жыжаль, дзякуй, дзякуй, мы табе заўсёды рады, мы табе заўсёды рады. Жыжаль, Жыжаль, дзякуй, дзякуй, мы табе заўсёды рады, мы табе заўсёды рады. Ну что, Янінка, Яська, вы абодва малайцы. Трымайце літару, трымайце моцна, а мне пора. Але вы не сумуйце, убачымся яшчэ не раз в чароўным лесе беларускім. Ну вось, здаецца, справа пакрысе ідзе. А я ведаю яшчэ, хто нам дапаможа літары знайсці, але іх трэба паклікаць. Стаўры, гаўры, гам. Стаўры, гаўры, гам. А ну да нас прыйдзіце і літары астатнія знайсці дапамажыце. Стаўры, гаўры, гам. А ну да нас прыйдзіце і літары астатнія знайсці дапамажыце. Стаўры, гаўры, гам. А ну да нас прыйдзіце і літары астатнія знайсці дапамажыце. Хто клікнуў нас? Ты? А можа быць ты? А можа быць ты, Яська? Стаўры, гаўры, гам, дапамажыце літары астатнія знайсці нам. Паколькі ведалі вы, дзеці, чароўную замову, каб выклікаць нябыт у нас, мы даем вам 2 літары, бо наша двое... А нам пора, бо много беларускіх дзетак под Новый год і под каляды жадаюць падарункі атрымаць. Патрэбна толькі ведаць, як нас пазваць. Вось ты, разумнік Яська, ведаеш і маеш падарункі. А вы, дзеці, ведаеце? Давайте разам паспрабуем. Стаўры, гаўры, гаў! Яшчэ раз! Стаўры, гаўры, гаў! Апошні раз! Стаўры, гаўры, гаў! Малайцы! Ну што ж, бывайце, і калі што, ізноў нас выклікайце! Все атрымалася? Янінка, Яська. С тобой бары чароўны, просто казка. Як толькі падказала нам чароўную замову,
каб выклікаць стаўры і гаўры, мы атрымалі ці не палову слова. Дзякуем табе, уні складовае! Ну, калі ўсё так добра, то хадзімце далей шукаць літары разам. А ў чароўным у бары чароўным чарадзейныя сябры, шчырыя размовы. А ў чароўным у бары чароўным. Тут калядаў дух жывы, танцы, песні, словы. Я чую, што да нас ідзе чароўны звер, і я хаваюся. Якая чарадзейная палянка! Я чаровная коза, коза, и хочу вам рассказать, сказать на рогах своих вязу, зимовое солнце. Я чаровная коза, коза, и хочу вам рассказать, сказать, як убачите козу, стукайте в оконца. Прывітанне! Мы, Яська і Янінка, хочам вызваліць з палону 6 літараў са слова надышоў, каб Новы год выратаваць і каляды. Першую літару аддаў нам Зюзя, бог зімы і сцюжы. Другую літару аддаў нам Жыжаль, бог агню і кавальскай справы. Яшчэ 2 літары аддалі нам стаўры і гаўры, чарадзейныя сабакі. Астатнія шукаем літары. Дапамажы нам, чарадзейная коза. Дапамажы нам. И я вам допомогу, и літару отдам. Толькі, калі адкажеце на маё пытанне, з якім старажытным беларускім абрадам я звязана. Калядаванне! Правильно, трымайце літару. Вы малайцы. Я ведаю, хто дапаможа яшчэ одну літару знайсці. Яго трэба паклікаць. Паўтарайце за мной. Бусел, бусел, сакатун, ходи до нас. Бусел, бусел, сакатун, ходи до нас. Бусел, бусел, сакатун, ходи до нас. Я бусел пролетел немало километров, сквозь горы и реки, высокого полета. Мне ветер подсказал, что у чаровному бары губились чаровные літари. Літари шукають хлопчик і дівчинка, хлопчик Яська і дівчинка Янінка. В країнах уползет неприємна зимовать, але без літарів нельзя деток покидать. И вот я пролетел, и хэтом хана Руся, собрался прихожу, белорусский бусел. Прывітанне, бусел! Дапамажы нам, калі ласка, літару знайсці. Янинка, мой прилет для тебе. Я літару тебе принес. Не расскажи про звычае калядное твоего народу, продков. Як откажешь правильно, так літара твоя. Скажите, дети, Яська и Янинка, між калядоўшчыкаў чым вылучаўся воўк?
Яшчэ Янинку выратаваць трэба. Дети, да поможите мне, давайте разом позовем Ставры и Гавры. Поможете? Да. Давайте разом. Ставры, Гавры, Гам. Яшчэ раз. Ставры, Гавры, Гам. Апошні. Ставры, Гавры, Гам. Не бойтесь, дети, мы допоможем вам. Я Лёля і ведаю чароўную замову супраць воўка. Павінны разам яе прамовіць. Вяроўкі, вяроўкі, вяжыце воўка. Вяроўкі, вяроўкі, вяжыце воўка. Вяроўкі, вяроўкі, вяжыце воўка. Вяроўкі, вяроўкі, вяжыце воўка. Янинка! Яська! Ну што ж, вось літара перадапошняя. Все літары сабралі вы, і вось ужо хутка прыйдзе год наступны, новы. А дзе ж сяброка наша? Літара унескладовая. Апошняе слове надышоў. Не можна ёй з'яўляцца перад намі, духамі і багамі. Але калі паклічам яе разам, то прыйдзе літара і прападзе закляцце. Праспяваем песню і песняй літару паклічам. У свеце шмат краінаў і моваў, але сустрэча унескладовай. Мама абяцае досвед цікавы, шматкаляровы і неспадзяваны. Унескладовае, новая літара в кнізе тваёй. Унескладовае, хай назаўсёды будзе з табой. Унескладовае, новая літара в кнізе тваёй. Унескладовае, хай назаўсёды будзе з табой. Ну что ж, вы справились, дети, и вам пора додому. Вы разом з літарамі уратавалі каляды. І Новы год надыдзе. Але шароўны бор, няхай заўсёды будзе быццам родны дом. А у чароўным у бары чароўным, та калядаў дух жывы, танцы, песні, словы. А у чароўным у бары чароўным, чарадзейныя сябры, шчырыя размовы. Чароўны бор, скаваны паміж рэкаў азёр, між пушчаў і крыніц студёны. Калі ты быў аднойчы тут, адчуў калядны чарадзейны дух, ты значыць вернешся сюды абавязкова. Обовязково вернешься, чароўны бор. С тех самых пор люди и боги заўсёды жили дружно и нават разом святкавалі Новый год и каляды. И я там была, мёд пиво пила. И вас віншуем с Новым годом и колядами, и запрошаем на
гледачоў у чароўны двор, каб зрабіць фото на памяць. Ходимте до нас. Ходимте, ходимте, дороженькие.